23 ліпеня, аўторак. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Віталь Ціўчык. Гэта праграма «Белсадзум». І сёння ў нас. Канфлікт у палку Каліноўскага, супярэчлівыя заявы на сайце і ў тэлеграм-канале. Госці праграмы – былы і дзейны камандзіры. Астравецкую АЭС зноў рамантуюць. Гэтым разам спыняюць другі энергаблок. Камала Гэрыс усё бліжэйшая да кандыдацтва ў Белы дом. Віцэ-прэзідэнтка ЗША мае падтрыманне ад дэлегатаў дэмакратычнай партыі. Страта самакіравання ці неабходныя рэформы. Змены ў палку Каліноўскага выклікалі спрэчкі. На сайце і ў тэлеграме ваяроў каліноўцаў з'явіліся супрацьлеглыя заявы. Гэтак на афіцыйнай старонцы палка напісана, што новым часовым выканаўцам абавязкаў камандзіра прызначаны Павел Шурмей з пазыўным «Дзядзька». Гэтую пастанову ухваліў былы камандзір Дзяніс Прохараў з пазыўным «Кіт». Полк Кастуся Каліноўскага працуе над тым, каб фінансавая справаздачнасць палка была празрыстая. Мы жадаем узмацніць давер да палка беларусаў, валанцёраў ды агулам усіх, хто падтрымліваў нас увесь гэты час, сказана ў заяве ваяроў на сайце палка Каліноўскага. Разам з тым, у тэлеграм-канале ваяроў каліноўцаў з'явілася зусім іншая рэзкая заява. Маўляў, Павел «Дзядзька» Шурмей страціў аўтарытэт сярод паплечнікаў праз згоду на ўмовы вайсковай часткі. А таму аўтары заявы, цытата, не лічаць магчымым ягонае прызначэнне на пасаду. Апроч таго, у тэлеграм-канале сцвярджаюць, што полк Каліноўскага страчвае элементы самакіравання, а новыя ўмовы ад вайсковай часткі пазбавілі каліноўцаў магчымасці паўнавартасна набіраць рэкрутаў. Таксама адміністратары тэлеграм-каналу заявілі, што лічаць немагчымаю перадачу доступу да сацыяльных сетак палка грамадзянам іншай краіны, бо яны, цытата, належаць усёй беларускай нацыі. Спадарства, а да нашага эфіру далучаюцца былы камандзір палка Каліноўскага Дзяніс «Кіт» Прохараў, а таксама часовы выканаўца абавязкаў камандзіра палка Каліноўскага Павел «Дзядзька» Шурмей. Вітаю. Прывітанне. Першае пытанне, напэўна, будзе да спадара Паўла. Мы бачым гэтыя супярэчлівыя заявы. Адна з'явілася на сайце палка Каліноўскага, іншая на афіцыйным тэлеграм-канале аб вашым прызначэнні. І патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, што сталася, чаму вось такія абсалютна супрацьлеглыя тэксты. Яшчэ раз усім прывітанне. У палку Каліноўскага даўно назрэлі рэформы, і у красавіку гэтага года мы нарэшце іх пачалі. Яны, па-першае, датычылись кіравання палкамі Кастуся Каліноўскага, празрыстасці, праваздачнасці фінансавай валанцёрскай дапамогі нашай беларускага грамадства, рэкруцінга, медыйнай працы і, галоўнае, палепшення эфектыўнасці баяздатнасці нашага падроздзела. Ну, зразумела, што не ўсе з гэтым згодныя, не ўсе гэтага жадаюць. Таму, магчыма, зараз мы з Кітом адкажам на ўсе вашы пытанні. Спадар Дзяніс, вы падтрымалі спадара Паўла на новай пасадзе. Разам з тым бачылі гэтую супярэчнасць у тэлеграм-канале, дзе кажу, што, маўляў, не можна спадара Паўла прызнаць выканаўцам абавязкаў камандзіра палка. Гэта выглядае вельмі дзіўна ў вайсковай структуры, дзе павінна быць жорсткая субардынацыя. Ўсё ж такі, як так сталася, чаму некаторыя чальцы падраздзялення сабе дазваляюць такія рэчы? Глядзіце, па-першае, я хацеў бы адзначыць тое, што та інфармацыя, вакол якой зараз будуць у нас, я так разумею, пытанні, яна, так бы мовіць, носіць дэструктыўны характар стасоўна нашага падраздзялення. Хацелось бы таксама адзначыць, што на дадзены момант асноўным актывам палка Каліноўскага гэтая заява не ставілася, і дачынення да гэтай заявы полк Каліноўскага не мае. То бок у нас зараз няма доступу да гэтага тэлеграм-каналу. Гэта трэба разумець. Таксама трэба разумець змест, які там напісаны, які можа выкарыстаць наш вораг на, так бы мовіць, размусольванне і працу па такой разбіванню нашого калектыва, так бы мовіць. Таму давайте сыходзіць ужо з гэтых дадзеных. Я не просто падтрымаў, я сваім рашэннем
якое узгадніў з працоўнай групай палка Каліноўскага, дзе сабраны максімальны актыў усіх баявых падраздзяленняў, якія прымалі і прымаюць удзел у реформе подразделения, на палепшэнне подразделения. Гэта рашэнне было прынята мною і ўзгоднена з нашым калектывам працоўнай групай палка Каліноўскага і зацверджана кіраўніцтвам вайсковым Украіны. То бок гэта рашэнне было зважанае мной, я ведаю дзядзьку даўно, таму, паразмаўляўшы з хлопцамі, дзе ёсць прадстаўнікі розных баявых падраздзяленняў палка Каліноўскага, гэта было вырашана і, скажем так, узгоднена з кіраўніцтвам вайсковым. Таму вось такая сітуацыя. Спадар Павел, вось у афіцыйнай заяве на сайце палка Каліноўскага сказана, што, цытата, «Мы жадаем узмацніць давер да палка беларусаў, валанцёрам да агулам усіх тых, хто падтрымліваў нас увесь гэты час. Полк Кастуся Каліноўскага працуе над тым, каб фінансавая справаздачнасць палка была празрыстай. Ці маглі б вы падрабязней распавесці пра гэта і пра тыя рэформы, якія збіраецеся праводзіць у палку Каліноўскага? Ну, я уже пачатку казаў, што мы жадаем зрабіць празрыстай і зразумелай праваздачнасць, каб беларусы бачылі, разумелі, на што, чым, як яны дапамагаюць палку імя Кастуся Каліноўскага. Мы жадаем палепшыць рэкруцінг і палепшыць медыйную нашу працу. І вся вось гэтая заява, которая выйшла на некантраляваным, на жаль, пакуль намі тэлеграм-канале, мы можам прайсціць па ўсім пытанням, якія ў ёй было, і хай людзі самі зразумеюць, аб чым ідзе гаворка. Калі афіцыйнае паведамленне, хто-нибудь прачытаў, ад каго там афіцыйнае паведамленне? Хто гэтыя людзі, которые кажуць, хто стаіць за гэтым паведамленнем? Хто кажа ад імя палка Каліноўскага аб тым, што полк страціў элементы самакіравання? Не. Элементы кіраваннем палка імя Кастуся Каліноўскага страцілі две вядомыя асобы – Мікола і Ваніш, якія намагаліся ператварыць полк імя Кастуся Каліноўскага ў сваё прыватнае ЧВК. І трэба разумець, што людзі ідуць сюды, становяцца не наймітамі, яны не падзяляюць гэтую ідзею. Для іх гэта ганьба вялікая. Яны ідуць сюда ради нашай агульнай ідэі, ради вызвалення Беларусі праз перамогу Украіны. Гэта трэба разумець. Наступнае пытанне пра тое, што гэтыя людзі, гэтыя асобы перакладаюць сваю адказнасць за тую працу, за тую палітыку, якую яны праводзілі астатнія 2 годы, якая амаль што знішчыла рэкруцінг. Зрабіла так, што ваяры сыходзяць з палка старыя, новыя ваяры не прыходзяць у полк. Яны гэтую сваю адказнасць перакладаюць на нашу вайсковую частку. Нібыта праз тыя рэформы, што мы прагнем, пра ўзаемадзею з вайсковай часткай, мы рушым рэкруцінг. Зноў жа сваімі дзеяннямі, паведамленнямі яны подводят нас под конфликт с вайсковой часткой. Зноў жа зараз, дзе мы прачыталі гэтае паведамленне? Ну, не мы ўсе прачыталі. На тэлеграм-канале. Что там было сказано? Вайсковая частка жадае кантраляваць наши медыа, што немагчыма, каб іншаземцы кантралявалі наши медыа, наши сацыяльныя сеткі. Каб усе разумелі, мае доступ і, самае галоўнае, кантроль над всеми сацыяльнымі сеткамі палка Каліноўскага на дадзены момант адзін ваяр, Ваніш, яго жонка, не вайсковаслужбоўка, не на контракце, мае доступ
грамадзянка Украіны мае доступ до наших сацыяльных сетак. У той час, як усе наши хлопцы, дзяўчаты, якія мелі дачыненне да падняцця наших сацыяльных сетак, да наших мас-медыа, яны працуюць усе разам з намі, у нашай камандзе, з намі, у палку Каліноўскага. І вось да гэтага паведамлення яны не маюць ніякога дачынення. І зараз афіцыйны канал палка імя Кастуся Каліноўскага, гэта сайт kalinovsky.org і наша старонка на Фейсбуке. Прагучалі прозвішчы і спадара Арцёма Войніча і таксама спадара Міколы Дземідзенкі, каб таксама даць магчымасць паводле стандартаў іншаму боку выказацца. Я адразу ў праграме хачу сказаць, што ў прынцыпе мы запрашаем і гэтых асобаў да выказвання, калі яны пагодзяцца ўвогуле выйсці з намі на сувязь. Спадар Дзяніс, яшчэ адзін момант. Мы памятаем, што ў красавіку 24-го года вельмі коротка з'явілася такое паведамленне, маўляў, спадара Міколу Дземідзенку выключылі з палка Каліноўскага, а потым яно хутка знікла. І тады здавалася, прынамсі, вось нам, журналістам, знешнім назіральнікам, што вось нейкі там канфлікт, які быў унутры, ён злагоджаны. Ну і так, як мае быць, падаецца, што людзі разумеюць важнасць іміджу палка, каб не было нейкіх такіх вось нейкіх адкрытых сварак і так далей. Чаму ўсё ж такі цяпер не ўдалося неяк зрабіць, ну, каб гэта выглядала, каб людзі не бачылі ўсіх гэтых супярэчнасцяў? Глядзіце, хочу сказаць ад сябе і ад каманды, якая працуе над рэформамі палка Каліноўскага дзеля большага развіцця падраздзялення, адкрытасці, празорасці. Трэба разумець, што дадзены эфір з вами гэта ўжо як бы мы выйшлі, таму што цішыня яна парушана. Я лічу, і ўсе хлопцы лічаць, што рэформы яны полюбляюць цішыню. Реформы подразделения, тем больше войскового подразделения, яны не павінны выносіцца, так бы мовіць, ссор из избы не павінен выносіцца. Мы павінны прыйсці да пэўнага выніку і потым уже выйсці чётка, расставіўшы кропкі над «і», сказаць тое. На дадзены момант ситуация у тым, што, як уже сказано было вышэй, слово «канфлікт» – гэта не тое слово, якое я б зараз бы выкарыстоўваў. Любая рэформа на палепшэнне нясе за сабой як тых, хто падтрымлівае гэта, альбо як тых, хто не падтрымлівае. І, так бы мовіць, гэта не канфлікт, гэта проста пэўнае неразуменне нашым поле. І гэтае неразуменне адзін аднаго трошкі там, да, нюанс, я б так сказаў, на мой погляд, нельга выносіць наружу. Але паколькі зараз ужо такія палкі, скажем так, крокі робіць іншая сторона, іншы бок, мы зараз з вами вымушаны казаць неяк, скажем, паясняць гэтыя все крокі. Так вось, той крок, які быў на той момант, вы кажаце, што з'явілася інфармацыя пра выключэнне пэўнага ВРА. Гэта менавіта было прынята рашэннем паставіць, каб гэта, ну, бо гэта факт, на той момант быў гэты факт, і мы вырашалі тут яго паставіць. З часам, скажем так, у нас пашлі внутрішнія такія непаразуменні, яшчэ раз падкрэслю гэта слово. І вось на дадзены момант працоўная група і таксама ўсе тыя людзі, якія пачалі гэтыя рэформы, яны працягваюць сваю працу па рэформе падраздзялення. Гэта і праца там з фондам, гэта і праца з палепшэнням увогуле структуры. Вось. І мы не бачым, ну я скажу за сябе, я не бачу сэнса выносіць усе гэтыя пытанні наверх, пакуль яны не вырашаны. Трэба іх вырашыць, потым выйсці і дакладна сказаць пэўную інфармацыю. Я за тое, каб не блытаць людзей, бо на нашых плечах ляжыць адказнасць вельмі вялікага памеру. На нас глядзяць беларусы. Я хацеў бы зараз гэтым скарыстацца гэтым эфірам, каб беларусы былі ўпэўненыя, што полк Каліноўскага ён ёсць,
На дадзены момант полк Каліноўскага з тымчасова выконваючым абавязкамі дзядзькай Павлом Шурмеем выконвае баявыя задачы. Яны канкрэтна літаральна знаходзяцца на баявых задачах. Яны выконваюць баявыя задачы. Полк Каліноўскага ёсць. Канфліктаў з вайсковай часткай няма. Ёсць пэўнае непаразуменне на шляху да рэформу. Але ўсё гэта натуральныя рэчы. Бо вайсковае падраздзяленне павінна расці, а рост гэта заўсёды нейкія такія нюансы. Хтосьці пагаджаецца, хтосьці не пагаджаецца. Таму, на мой погляд, мы зараз робім усе крокі, каб не выносіць гэты бруд нейкі там, да, из ізбы, вырашыць і потым ужо сказаць канкрэтику. Та сторона, той бок вырашае таким вельмі нахабным спосабам, дазваляе сабе казаць такія штукі. Я сказаў ужо сваё меркаванне, гэта вельмі дэструктыўнае паведамленне. І што тычыцца нас і вайсковай часткі, я скажу наступнае, што добраахвотнікі, беларусы, якія прыязджаюць ва ўкраіну, яны добраахвотнікі, але таксама і вайсковаслужбоўцы. Як у вайсковаслужбоўцаў, мы проста маем супрацоўнічаць з нашым вайсковым кіраўніцтвам. Мы абавязкова маем гэта рабіць. Што мы і робім? Дзеля чаго мы гэта робім? Дзеля таго, каб дасягнуць нашу агульную мэту. Вызваленне Беларусі праз вызваленне Ўкраіны. Гэта кіраўніцтва разумее, таму яно і пагадніла дзядзьку на пасаду. Ёсць разуменне, таму, спадзяемся, усе гэтыя іншыя моманты непаразуменняў, яны з часам, в прынцыпе, знікнуць. Таму што мы робім адну справу. Просто на дадзены момант полк Каліноўскага выходзіць, мы намагаемся выйсці на больш, трошкі іншы фармат, больш шырокі. Гэта будзе з часам абвешчана. Што датычыцца мяне, таксама я хочу сказаць, што я буду удзельнічаць у вельмі значных справах, якія таксама тычыцца і палка Каліноўскага. Таму згодам у хуткім часе, я думаю, што беларусы даведаюцца пра даведаюцца нейкую новую інфармацыю. Але ўся гэта інфармацыя, падкрэсліваю, яна служыць на паляпшэнне сітуацыі з палком Каліноўскага. Мы, зноў-таки повторю про дядьку, мы не жадаем быць, скажем так, фармацыяй ЧВК. У нас ёсць ідэя, гэту ідэю падзяляе украінскі бок, таму спадзяемся, што ўсе астатнія такія нюансы, яны згодам вырашацца вельмі хутка. Спадар Павел, калі кажам увогуле пра полк Каліноўскага, мы ведаем, што гэта сапраўды брэнд, гэта гонар для беларусаў. Ведаем, колькі таксама шмат ваяроў аддало ўжо сваё жыццё ў барацьбе. Памятаю канферэнцыю «Шлях да волі», якая была летась, і тады полк Каліноўскага аб'ядноўваў усе палітычныя сілы, якія між сабой спрачаліся. Тыя беларускіх палітыкаў, якія часта адно аднаго абскарджваюць, але яны былі разам на канферэнцыі. І гэтая еднасць, яна была проста нейкай такой неймавернай. Цяпер, на вашу думку, што трэба зрабіць, каб усё ж такі ў вачах беларусаў не было такога пачуцця, што ёсць нейкія вечныя канфлікты, сваркі, што людзі, маўляў, выбачайце за такую фразу, што замест того, хтосьці там можа падумаць, што людзі толькі сядзяць там і сварацца, а, маўляў, ужо лёс Беларусі іх так не цікавіць. Гэта страшна гучыць, але некаторыя людзі маюць такія агульныя рэакцыі. І направлены на тое, накіраваныя на тое, каб людзі, якіх лёс Беларусі ўжо не цікавіць, а цікавяць нейкія там свае ўласныя інтарэсы, каб хай яны займаюцца сваімі ўласнымі інтарэсамі, толькі не ў палку імяка Суся Каліноўскага. Рэформы на гэта і накіроўваюць. Каб палку былі ўсе людзі, аб'яднаныя нашай агульнай ідэяй, і каб полк аб'ядноўваў людзей і розныя палітычныя партіі, грамадскасць нашу беларускую, на выкананне нашай агульнай мэты, нашай агульнай ідэі. Вызвалення Беларусі. Вызвалення Беларусі праз перамогу Украіны.
Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі былі Павел Дзядзька Шурмей, часовы выканаўца абавязкаў камандзіра полка Каліноўскага, а таксама Дзяніс Кіт Прохараў, былы камандзір полка імя Кастуся Каліноўскага. Офіс Святланы Ціханаўскай правёў сустрэчу з прадстаўнікамі МЗС Польшчы, Літвы, Латвіі і Эстоніі. Прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў заявілі, што забарона на ўезд аўтамабіляў з беларускімі нумарамі б'е па беларусах, а не па рэжыме. Сёння ж польскае радыё Z, спасылаючыся на свае крыніцы, паведаміла, што калі Лукашенка не вызваліць Анджэя Пачобута, то польскі ўрад можа цалкам закрыць мяжу з Беларуссю. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Нямецкі грамадзянін Рыка Крыгер, якога суд у Беларусі прыгаварыў да смяротнага пакарання праз расстрэл, не абскарджваў прысуду. Ён набыў законную моц. Напрыканцы чэрвеня Крыгера прызналі вінаватым у здзяйсненні акту тэрарызму. Паводле праваабаронцаў гаворка ідзе пра дыверсію на чыгунцу ў Бранскай вобласці Расіі. Зазначаецца, што справа замежніка таксама тычыцца ягонай магчымай супрацы з палком Каліноўскага. Вайсковая адзінка гэта адмаўляе. Улады Нямецчыны вядуць актыўныя перамовы з лукашэнкаўскім рэжымам у інтарэсах зняволенага. Паводле інфармацыі Паўла Латушкі, Крыгера могуць абмяняць на супрацоўніка ФСБ Вадзіма Красікава. Цяпер расійскі агент адбывае пажыццёвае пакаранне ў турме ў Нямецчыне. БелАЭС рыхтуецца да планавага рамонту другога энергаблоку. Тэсты на станцыі пачнуць 26 ліпеня. У хадзе работаў перасапусцяць каля 25% цеплавыдзяляльных зборак з ядравым палівам і правядуць дыягностыку ўсіх сістэмаў. У тым ліку правераць метал і зварныя злучэнні абсталявання рэактарнага і турбіннага аддзяленняў. Сёлета завяршыўся планавы рамонт першага энергаблоку. Ён цягнуўся некалькі месяцаў. Заўважна больш, чым анансавала Мінэнерга. Што тады выклікала затрымкі, энергетыкі не паведамілі. Віцэ-прэзідэнтка ЗША Камала Гаррыс заручылася падтрыманнем дастатковай колькасці дэлегатаў, каб заняць месца ў прэзідэнцкай гонцы ад дэмакратычнай партыі. Агенцтва Associated Press паведамляе, станам на сёння Гаррыс падтрымалі не менш за 2500 палітыкаў. Пры гэтым падтрыманне пакуль мае фармальны характар. Афіцыйная намінацыя Камалы павінна адбыцца пасля галасавання на з'ездзе партыі 19 жніўня ў Чыкага. Украінскія зенітчыкі збілі чарговы расійскі Су-25. Варожы самалёт знішчаны на пакроўскім кірунку. Паведаміла аператыўна-стратэгічная групоўка войскаў Хортыца. Гэта ўжо другі расійскі штурмавік, знішчаны за месяц на гэтым кірунку. Паводле звестак Генштабу ЗСУ, з пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расія страціла 362 самалёты і 326 верталётаў. Адразу 5000 буслоў сабраліся на адным полі пад Горадняй. Паводле арнітолага, такая іх канцэнтрацыя ў адным месцы мае дзве прычыны. Па-першае, птушкі проста адпачываюць, хай сабе і ў нязвыкла вялікай кампаніі. А па-другое, крылатыя выбіраюць сабе месца для будучага гнездавання. І, відаць, бусліных гнёздаў у Беларусі неўзабаве пабольшае. Гаспадарства, дзякую вам за прагляд праграмы «Белсад Зум». Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Добрага вечара.